У Гомелі вызначыўся ўладальнік суперкубка Беларусі па валейболе. Паядынак паміж мінскім будаўніком і салігорскім шахцёрам праходзіў у спорткомплексе «Лакаматыў». Матч, які аматары валейбола характарызавалі як гульня года, сабраў поўныя трыбуны. Балельшчыкі стварылі проста неверагодную атмасферу. На працягу ўсёй сустрэчы яны вельмі гучна падтрымлівалі свае калектывы. Больш актыўна пачалі мінскія валейбалісты, але ж у сярэдзіне першай парты страцілі сваю перавагу, што дазволіла гарнякам выйсці наперад. Другая партыя таксама засталася за салігорскім шахцёрам. У трэцяй, магчыма, праявілася расслабленасць і пераможца апошніх двух сезонаў. Зонаў чэмпіяната саступіў. Увогуле ж выніковая перамога на рахунку шахцёра 3-1. Трэба адзначыць, што адным з самых карысных на пляцоўцы стаў нападаючы Юрый Мартынаў, які вырас у прафесійнага гульца менавіта ў Гомелі.